Ну, пригожа. Так, неймоверно. Олег, это ж не лучше. Блін, нас знов засмоктало туристичне місце, Ліза. У нас же стільки справи, нам треба бігче. Сябры, гэта же Лиза Ветрова здесь тут у натоўпе, гэта Мікіта Белевич. Мы у Празе, у гэтым выдатным горадзе, і сёння мы паспрабуем выбрацца з гэтага натоўпа людзей і паказаць вам самыя цікавыя месцы ў гэтым горадзе. А таксама распавесці, чым Прага так вабіць беларусаў столькі стагоддзяў, чым гэты горад звязаны з нашай гісторыяй, як яна паўплывала на гісторыю нашай краіны і як беларусы паўплывалі на гісторыю Прагі. Ад Скарыны да нашых дзён. Let's go! Францішак Скарына, знакаміты каралеўскі садоўнік. А што вы думалі, наш выбітны зямляк вядомы толькі кнігадрукарствам? А вось і не. Чаму ён быў садоўнікам? Справа ў тым, што Францішак Скарына, як мы ўсе ведаем, яшчэ доктар медыцынскіх навук. А ў тыя часы, каб быць лекарам, трэба было добра ведаць батаніку, валодаць ведамі пра расліны, таму што лячыліся тады, лекавалі раслінамі. І вось Францішак Скарына быў доктар медыцынскім навук, аб гэтым сведчыць яшчэ яго модны берет, і вось кароль запрасіў яго, каб ён пасадзіў яму прыгожыя італьянскія сады. І, дарэчы, мы не проста так у гэтым месцы, бо гэта менавіта тыя сады. Так, гэта сапраўды каралеўскі сад. За нашымі спінамі зараз можна бачыць палац летні каралеўскі, і ён будаваўся, і гэты сад рабіўся падчас жыцця Скарыны. І тут ёсць цікавая гісторыя. У нас ёсць крыніцы пісьмовыя, у якіх адзін чалавек, які быў пасаджаны над усімі гэтымі будаўнікамі, над садоўнікамі. Дарэчы, будаўнікі былі італійскія, запрошаныя адмыслова з Італіі, каб збудаваць, зрабіць эту прыгажосць. Ён пісаў, гэты чалавек, што гэтыя італійскія будаўнікі, гэтыя садоўнікі, яны нічога не робяць, праца стаіць, яны ўвесь час нешта адпачываюць, а грошы ідуць. Вось скаржуцца на іх. І там жа ў гэтых лістах узгадваецца нейкі італійскі садоўнік Франциско, які, судзячы па ўсім, таксама з астатнімі італійскімі будаўнікамі не моцна запарваўся, трэба сказаць, падчас працы над гэтым аб'ектам. Вось. Так што Франціск Скарына не толькі вось такі сур'ёзны персанаж з падручнікаў па гісторыі. Гэта яшчэ быў такі цікавы беларускі чуловы, вайбовы авантурыст. Вось я так лічу. Франциско Скарына. Недалёка ад гэтага месца знаходзіцца яшчэ помнік Францішку Скарыну, менавіта як каралеўскаму батаніку. Побач з гэтым помнікам стаіць валун, які прывезены з Полаччыны. Гэта сапраўды вельмі цікава. Яшчэ цікава, што, можа быць, вы не ведалі, але Скарына паспеў адсядзець у турме ў Познані 100 дзён за фінансавыя махінацыі, як гучыць. Гісторыя заблытаная, але калі коротка, у Скарыны быў брат, у брата былі пазыкі, брат памірае, пазыкі нейкім чынам пераходзяць на Скарыну, хаця не павінны былі, да яго прыходзяць, кажуць: «От, плаці або ў турму». І все, прыходзіцца 100 дзён в познанскай турме пасядзець. Але тут важна адзначыць, што потым яго рэабілітавалі і нават далі яму прывілей, кампенсацыю ад караля Жыгімонта. Кароль выпісаў яму, што судзіць яго цяпер можа толькі кароль, таму фактычна Скарына мог прыехаць у любы горад, і калі там што-то здарыцца, ён мог паказаць свой прывілей і сказаць: «А, не, судзіць вы мяне не можаце, толькі кароль». Хацеў бы я такі прывілей сабе мець, было б спакайней, я думаю. Але гэта ўсё цікава. Але мы ж все-таки ведаем Скарыну як першы друкара, пра за гэту дзейнасць мы яго любім, паважаем і шануем. Праўда, пра гэта трэба расказваць не тут, а ў старым горадзе. Мы зараз праходзім месца, якое першасна будавалася як езуіцкі калегіум. Зараз тут бібліятэка. Непасрэдна з Францішкам Скарынам гэтае месца ніяк не звязанае, але тут зараз знаходзіцца бібліятэка і ёсць арыгіналы яго кнігаў у гэтай бібліятэцы. І калі вы будзеце ў Празе, вы можете патэлефанаваць, запісацца, папярэдзіць, што вам патрэбныя арыгіналы і паглядзець на іх.
так і ў 1996 годзе свядомыя адказныя беларусы заняліся вось гэтай мемарыяльнай дошкай, усталявалі яе тут, Францішак Скарыне, і таму можна прыйсці, паглядзець на Скарыну тут, запісацца ўнутр, взяць кніжку, паглядзець на Скарыну, што он рабіў там, а потым прайсці квартальчык і паглядзець на месца, дзе стаяла друкарня, дзе ён друкаваў. Цікава? Мы знаходзімся на месцы, дзе раней стаяла друкарня, у якой і друкаваўся першыя свае кнігі выдаваў Францішак Скарына. Дом не захаваўся. Францішак тут выдаваўся з 1517 па 1519 год і за 2 гады дастаткова шмат выдаў, 23 кнігі старога запаведа і, падаецца, псалтыр. Калі я не памыляюся, а я дастаткова рэдка памыляюся. Цікава, што гэта за дом такі. Гэта быў так званы дом паловы залатога месяца, дом Северына. Северын гэта мясцовы такі быў купец чэшскі, які па сутнасці здаваў в арэнду друкавальныя станкі, друкавальныя все гэтыя штукі, матэрыялы. І Скарына таксама ў яго друкаваў тыя самыя кнігі, пра якія ты сказала. Але дома гэтага зараз, як вы бачыце, няма. Мы стаім проста там, дзе мусіў быў быць гэты дом, бо здарылася такая сітуацыя, што ў пачатку 19 стагоддзя, калі я не памыляюся, а я магу памыляцца, пачалі будаваць ратушу гатычную, і ратуша выкупіла все вакол, месцы, домікі, якія былі побач, тому што яны ёй належалі. І па сутнасці гэтыя домікі ў нейкі момант пайшлі на будоўлю гэтай ратушы, і яна, дом, у якім друкаваўся Скарына, стал часткай ратушы. І казалася бы, падавалася бы, можна было паглядзець на гэту ратушу. У траўні 45-го года тут былі невялікія баявыя дзеянні, і ратуша гэта таксама пацярпела, таму мы не маем ні дома, ні ратушы. Але тут ёсць памятны знак, якія усталявалі пры дапамозе амбасады Літвы тут. І гэта не зусім просты памятны знак, ён такі з сакрэцікам, і зараз мы будзем яго раскрываць. Раскрываць сакрэцік, давай. Гэта не проста знак, ён працуе як пячатка, і для таго, каб атрымаць адбітак, так, герб, мы просто уже крышечку у тэме, трэба размаляваць. Мы нічога не прыдумалі лепш, чым набыць алоўкі, размаляваць. І ёсць яшчэ лайфхак. Давай. Скарына сапраўды цяжкая праца была. Скарыны была... А он без вільготных сурветак, які рабіў, прошу заўважыць. А ён заўважыць. яшчэ рабіў без вільготных сурветак. Крышачку аловачак трэба намачыць, каб лепш адбілася. Адбітак, так, быў лепшы. Слухай, адной сумі... Ты галоўнае не сатры, не, ты так прамакні просто. Маленечка. Так, а трэба... А то, глядзі, спачатку пачнем, а мяне Якая розніца? Итак. Лайфхак. Промокнули. Каб аловачак смачыўся. Все, давай, и хутка, пока не высохло, давай. Оп. Ай, ну что ты мазанул? Никита, ну. Нормально? Щётка? Я не ведаю. Мне страшно подниматься. Мне страшно, может не будем? Давай спочатку в кадр, потом сами поглядим. Давай. Но читается. Читается. Вот тут это полмесяца золотые. Ну тут Соника. Тут Соника. Главное, что читается, что Северини. Так стало лепш. Слухай, нелегкая праца была у Скарыны. По-перше, трэба ведаць, дзе верх, дзе низ, як літары читаюцца правильно. Мне этого не хапае крышачку яшчэ. Як ты прочитал назву дома, калі ты трымаў уверх ногами? А я по памяти, у меня в сценарии было написано назву дома. Опа! И для тых, кто хвалюецца, што мы алоўкамі забрудзілі знак прыгожы, сурветачка, это всего лишь грыфель, ён лёгка выцираецца. Хочется верить. Вся рука чорная. Дождиком змыем. Тебе зноў засмактала? Да блин, ну Карлов мост. Прыгожа, але не наша тэма. Чекейте. Ну, Ты чекейте? Я потому что не складана быццам бы. Можна, я нейкае слово, нейкія фразы я больш-менш разумею па-чэшску. На чеку было написано там, дзе агулам кошт, было написано цэлкам. Ну, типу, в принципе, ну так, оно в принципе зразумею. Ой, боже мой.
Тримайся. Ой-ой-ой. Раз. І они скончились, или не скончились, зараз они... Такі ми скончили. Это как на серфе кататься. Хваля, захвали, оп, налево. Все. Пауки. Вось мы тому на Каров мост и не пошли. Повинна была ты сказать. Мне падаецца, я бы мог жыць як я бы хацеў жыць як Скарына. Паглядзі. І ў Познані, і ў Чэхіі, і тут, і там. І садоўнік для душы. Нет, садоўнік для... Садоўнік гэта праца. Это праца. А друкарства гэта умоўна праект яго, гэта бізнес яго, это як стартап зараз модна казаць, разумееш? Моцны стартап. І мне падаецца, што мы ўсе беларусы крышачку жывем, ведаеш, як Скарына, бо ў нас ёсць асноўная праца. Але калі дзесьці штосьці паспрабаваць новае праект, то... А гэта ўвогуле правільна, каб сябе знайсці, разумееш? Не бывае же такого, што чалавек на 100% садоўнік. І он ще і крыху і сантехнік. Ты падумай з гэтымі думкамі, застанься, табе далей, а я на гэта выскакиваю. Выскоквай. Прага, 20-е стагоддзе, пачатак 20-го стагоддзя пачынаюць таксама адбывацца шмат розных цікавых рэчаў, звязаных з нашай беларускай гісторыяй. Напрыклад, Мікалай Вершынін, досыць цікавая персона, бо не да канца зразумелы, дзе ён нарадзіўся, у якім годзе і якім чынам ён апынуўся ў Празе, але так ці інакш, 1907 год ён пераязджае ў Прагу. З цягам часу ён пачынае тут актыўнае жыццё і звязвае сваё жыццё непасрэдна з БНР. Дом, які мы бачым за маёй спіной, зелёненькі, такі прыгожанькі, там была ягоная кватэра, якая потым у нейкі час стала місіяй БНР, а он непасрэдна стаў консулам. У міжваенны перыяд у Празе кватэру Вершыніна можна называць цэнтрам беларускай эмігранцкай тусоўкі, а самога Вершыніна міністрам замежных спраў БНР. Таксама Вершынін дапамагаў з выдзяленнем стыпендый беларускім студэнтам і дапамог пераезду прэзідыума БНР у 1923 годзе. Таксама пасля гэтага году там базавалася асацыяцыя беларускіх студэнцкіх арганізацый, якая аб'ядноўвала беларускіх студэнтаў не толькі з Прагі, а ўвогуле з усёй Чэхіі, Італіі, Германіі і Літвы. Такім чынам, калі ты прыязджаў ці прыязджала ў міжваенны перыяд з Беларусі ў Прагу, не ведаў, што табе тут рабіць, можна было чосенька адразу ісці вось на кватэру Вершыніна. Там, я думаю, што і напаілі бы гарбаткай, і спасці уклалі бы, і дапамаглі бы далей неяк тут арганізавацца па жыцці. У дадзены момант, дарэчы, на гэтым месцы знаходзіцца школа, гатэль, рада, яшчэ адно рада, і быццам бы нічога не нагадвае аб тым, што тут было 100 гадоў таму. Але мы памятаем. Я зараз знаходжуся на плошчы Рэспублікі, за маёй спінай грамадзянскі дом, і гэтае месца яно вельмі выбіваецца з архітэктурнага комплексу, тому што пабудавана ў стылі сакцэсія і будаваў яго, дарэчы, пражскі магістрат. Гэтае месца вельмі важнае для Чэхіі, таму што менавіта ў гэтым будынку была абвешчана незалежнасць Чэхаславацкай рэспублікі. Але гэтае месца таксама вельмі важнае і для нашай з вамі беларускай гісторыі. Бо менавіта тут у 1921 годзе была праведзеная першая усебеларуская канферэнцыя, на якую з'ехаліся беларусы з усёй Еўропы. Арганізаваў яе, дарэчы, Пётр Крачэўскі. На той момант ён быў прэзідэнтам рады БНР. Дзякуючы яму гэта ўсё адбылося. Ён тут увогуле ладзіў вельмі файны розны беларускі двіж, які прыдвігаў беларускую павестку таго моманту. Што цікава, у той перыяд быў Рыжскі мір і вырашалася далейшая доля Беларусі. Менавіта на гэтай канферэнцыі беларусы вырашылі, што працягнуць настойваць на ідэі БНР і далей рабіць усё дзеля нашай незалежнасці. Вось бачыце, як файна у нас атрымліваецца перасячэнне часу, што тады амаль 100 гадоў таму беларусы ядналіся за межу, і зараз мы пражываем прыкладна такі ж перыяд.
Что ты, Лиза, призадумалась? Дивись, я думаю, у нас одні мужчини. А як же білоруські, вибітні наші жінки? Тому нам треба зустрітися з одною експерткою, щоб порозмовляти про вибітну білоруску, яка жила у Празі. Я только за. Лариса Полетели. Геніш? Гениуш. Да помочь тебе слезть? Давай. Дякую. Все, полетели. Так, з нами Алена Тиханович, журналістка, представниця білоруської діаспори у Чехії, яка вже досить довгий час займається вивченням, дослідженням льосу і життя Лариси Геніуш, про яку ми, власне кажучи, з Аленою і порозмовляємо. Мы на правильном месте. Этот район Праги называется Голішовіце, а за нами дом, який має адрес Гежманова 7. Это адрес знаковый, это головний адрес життя у Чехословакії Лариси і Яна Геніушаў. Гэты адрес стаіць ва ўсіх дакументах. Напрыклад, я калі працавала ў архівах, то бачыла уласнай рукой Яны і Ларысы напісаны гэты адрес, калі, скажем, яны падавалі дакументы на грамадзянства тут. А саль летит на солодкое? Это меня полохає, я признаюся. Лариса Геніуш, давайте криху розкриємо для тих, хто може бути так само, як і я, мало знайомий. Чим яна знакомита і важна фігура для нас, для білорусів, чому нам важно про її пам'ятати, дбати і все ось. Ну, па-першае, яна выдатная паэтка. Вот такое ўражанне, што Геніуш, разумееце, яна як бы адчувае сваю місію. Яна адчувае місію, і яна пачынае гаварыць да беларусаў, якія раскіданыя па ўсей этой Европе, па ўсей зямлі. Яна павінна стаць нейкім голасам, сястрой, маці. Яна пачынае друкаваць вершы у, скажем, у берлінскай газеце «Раніца». У 42-м годзе тут выходзіць яе кніжка з вершамі ад родных ніў. Это вот слово, беларускае слово, якое, может быть, як цяпер, ведаеце, есть такая параллель. Вот тады таксама это беларусы, гора, бяда, іх выгнала, растрэсла. І яна хацела вот, даць ім нейкае слово, нейкае падмацаванне гэтым братам, як яна казала. Эта кніжка, я першая, мае прысвячэнне маім братам і сёстрам у чужыне. Вось. Тобто ми можемо сказати, що яна була такою національно свідомою інфлюенсеркою свого часу, ось, яка працювала на еміграцію білоруську в більшій ступені, аби об'єднати усіх разом. Так, яна тут была зоркай эміграцыі, таму што я згадала літаратурную частку яе жыцця, але акрамя таго, што Прага у часе жыцця тут Геніуш была, скажем так, сталіцай БНР. Тут 20 гадоў меў прытулак эміграцыйны ўрад БНР. І Васіль Захарка, это быў другі старшыня ўраду, які пераняў паўнамоцтвы пасля Крычэўскага, быў яе сваяком, яна яго называла дзядзькам. Вось, так што, а ён яе называў Ларыса дачушка. Мне все ще цікаво, після того, як її вже вислали у лагер, вони зосталися на Радимі на Радиме Янки, у Зельве. Так. Тому гэта таксама сімвалічна, што вярнуліся на Радиму. Ну, але ўсе, каго цікавіць лёс Геніуш, прыходзяць сюды чым далей часцей, і сапраўды гэта месца становіцца уже часцінкай беларускай Прагі. Лиза, у меня есть просьба и проблема. Ситуация. Это тырдэльник, это некая полутрадыцыйная, вельмі, все ведают, что вось у Чехии и у Празе продаются тырдэльники, некие вот такие булки. Можешь, калі ласка, мне замовить тырдэльник, потому что там лёты 800 тысяч ос. Я помру там або от страха, або от страха. Добре. Я якраз криху подвчила чешскую, тому думаю, що справлюся. Давай, дякую щиро. Добрый день. Мне, калі ласка, трыдэльнік традыцыйны з шакаладам. Дякую. Бачиш? Хочу сысти отсюда далей. Все для тебе. Давай пару метров. Так, ну, дай. Ну, спробуй. Хлеб с нутеллой. Подобається мені Прага. Ну, не ведаю. Прага? У беларускай же ж мове таксама ёсць гэтае слово. До життя.
Прага да жыцця. Вось мне падаецца, гэты горад цудоўна апісаны. Да, дарэчы, выдатна падыходзіць Прага менавіта ў беларускім значэнні гэтага слова. А еще мне подается, что просто Чехия, она как бы уже далее от Беларуси, чем мы звыкли себе быть там Литва, Польша, и так далее, Украина. Вот типа это уже ближе до центральной Европы, и тут такий микс, то бок уже есть некие вайбы быццам бы, я не ведаю, французские, итальянские, немецкие, але у той же час гэта блізкая до нас, до там славянской культуры, славянской мовы краіна. Так, Файна. это файна. Прийшов на весілля наш сваток, пов'язавши крижем рушничок. Все казали, сват наш вельми хорош, а у свата довгі буслаўно. Мы зараз знаходзімся ў вельмі прыгожым месцы, падавалася б, што за велічэзны будынак за нашымі спінамі, але гэта насамрэч больш сімвалічная такая кропка нашага вандроўніцтва, таму што мы хочам распавесці пра чалавека, які працаваў у гэтым месцы. Гэта Міхась Забейда-Суміцкі, і ён звязаны з музыкай, мне падаецца, гэта па тваёй справе. Абсолютно верно, Лиза. Гэта і ёсць моя справа музыка. І вось, дарэчы, Міхась Забейда-Суміцкі, мне гэтым сэнсе вельмі падабаецца, зараз патлумачу чаму. Вы, напэўна, не чулі пра гэтага чалавека, але дарма. Гісторыя такая. Нарадзіўся ў 1900 годзе. У Беларусі в раёне Пружанаў, дзесьці ў гэтым раёне. І як толькі пачалася Першая светная вайна, ім было в раёне 15 гадоў, ён быў вымушаны эвакавацца, ён пераехаў у Расею. У Расеі потым праз досыць хуткі час пачалася грамадзянская вайна, і ён быў вымушаны зноў эвакавацца, і ён уже пераехаў у Кітай. У Кітаі ён пачаў займацца юрыдычнай справай, але і вось адчувалася нейкае ў ягоным сэрцы прага да мастацтва. Ён хацеў спяваць. І ён пачаў там займацца спевамі, асноўным операй, і ў яго з'явілася мара пераехаць в Італію, тому што Італія, опера, мы ўсе гэта разумеем. Ён скапіў грошай і ў Італію непасрэдна паехаў і вучыўся там у самых великих, моцных, крутых, я не ведаю, майстроў оперы, раскачаўся супер круто, быў супер прафесіоналам сваёй справы оперы, і ён ўсё яшчэ хацеў вярнуцца на радзіму ў заходнюю Беларусь туды, каб спяваць там для сваіх людзей. Ён перыядычна вяртаўся, бачыўся там з маці, і нейкім чынам яго жыццё занесла ў Польшу, в раён Познані, і як толькі пачалася Другая сусветная вайна, ён пераехаў сюды ў Прагу. І ў Празе ён непасрэдна ўжо жыў, працаваў непасрэдна ў гэтым самым тэатры, нацыянальны тэатр пражскі, але што цікава, ён увесь час адчуваў, што вось ён мусіць рабіць беларускае, ён мусіць рабіць для беларусаў, па-беларуску, можа быць. Ён спрабаваў дадаць беларускую, вот эту вось народную песню, гэтай спевы ў сваю оперу, вось. І он вельмі хацеў нават выступаць у Беларусі. Але 60-е гады праблема, БССР, існуе такая гісторыя, яны заміналі яму нармальна выступаць, і это был такой свайго роду блэк-ліст, я не ведаю, можа быць, Міхась Забейда-Суміцкі быў в блэк-лісце. То бок ён выступаў, але улады спрабавалі па-рознаму яму замінаць. Яны казалі, напрыклад, што всё, квіткоў больш няма, вы не можаце купіць квіток на оперу, і Міхась выступаў перад пустой залей. І ён расчараваўся ў гэты момант і вярнуўся сюды ў Прагу, але працягваў, як я разумею, прагнуць у Празе да беларускага, дадаваць вось беларускія матывы, і мне это настолькі блізка, мне это так падабаецца. Слухай, ну я бачу, тебе вельмі натхніла гэтую гісторыю, я вельмі радая, што ты пазнаёміўся з гэтым чалавекам і пазнаёміў нашых гледачоў. Я спадзяюся, вас зацікавіць, і вы яшчэ пачытаеце яго біяграфію, тому што гэта супер чалавек. Ад цябе яшчэ хочу дадаць, што гэта для нас цудоўны прыклад вось рабіць так, таму што ў любую справу, якая вам падабаецца, можна дадаваць крышачку беларускага, нашай з вамі душы, і так уплываць вось на стварэнне гэтай культуры і яднаць нас у гэтым, бо зараз мы ганарымся гэтым чалавекам. Ганарымся. Рабіце, як Міхась Забейда-Суміцкі, і будзе нам шчасце. Чаго ў мяне дакладна не было, калі мы з табой праходзіліся па мясцінах з Карыны, гэта тое, што я лаўлю нейкі дэжавю. Што датычыцца... В сэнсе, ты не ловіш дэжавю на Карыне? Не. Усё новае? Усё, быццам бы такое, але вось менавіта 20-е стагоддзе, гэта быццам бы, ведаеш, праз 100 гадоў паўтараецца гісторыя, і вось ад гэтага крышачку... Сумна.
Ну, ведаеш, неяк з аднаго боку гэта суперфайна ў плане таго, што мы не змірыліся з сітуацыяй. Это супер файно, что мы все по одному коле идем. Это... Не, што з сітуацыяй ўсё яшчэ не змірыліся і мы, сапраўды мы моцны народ атрымліваецца вельмі, так, да? Але вельмі дрэнна, што з-за таго, што мы не ведаем агулам сваю гісторыю, якая была 100 гадоў таму, гэта нядаўняя наша гісторыя. Я про Вершуніну толькі даведаўся. Мы паўтараем яе па колу і па колу, і вось нам трэба гэтае кола разарваць. Нам с тобой? Нам с тобой разорвать. Не, а можно я не буду на себя такую отказность брать? Я пока... Не, агулам нам, беларусам, трэба ўжо разорваць гэтае кола неяк і... Вось тое, што я злавіла. Мы прыехалі зараз у беларускую клубоўню ў Празе. З намі Ніна, якая нам зараз дапаможа разабрацца ў пэўных пытаннях. Першае, што мы заўважылі, гэта тое, што беларусы Прагі, яны вельмі інтэграваныя ў гэты горад. Так, сапраўды пагаджуся, што беларусы чэхі, яны інтэграваны вельмі ў чэшскае жыццё. Звязана гэта бадай з тым, што беларусы тут спрадвеку жывуць. І нягледзячы на тое, што зараз нас тут не так шмат па перапісе насельніцтва, але ўсё ж такі гэта дастаткова цесная суполка. Іміграцыя гэта ў Чэхію, калі мы кажам ўжо пра сучаснасць, яна пачалася ў 90-х, пачатку 90-х год. Яна была звязана з аднаго боку як з вяртаннем старой іміграцыі, якая жыла ў Амерыцы. Самы выбітны, пэўна, прадстаўнік гэта Юрка Станкевіч, які стаяў якраз такі на пачатку гэтага ўсяго руху. І, ведаеце, ён надаў пражскім беларусам вось гэты імпульс, магчыма, да ваеннага разумення, што такое суполка, якім чынам гэта мусіць падтрымлівацца. І ён вось стаў такім маячком, на які зляталіся ўсе беларусы. Гэта быў чалавек, які вось прыязджаў у Беларусь любы там вучыцца, працаваць. Ён ішоў і знаёміўся з гэтым беларусам. А што датычыцца менавіта гэтага месца, таму што, наколькі нам вядома, клубоўня таксама звязаная з прозвішчам Станкевіча. Так, безумоўна. Гэта, скажем так, наша крыніца натхнення, я думаю, доўгатэрміновая. Ён быў сяброўскіх стасункаў са славістамі пры Карлаўскім універсітэце. Быў такі прафесар Вацлав Жыдліцкі, вельмі знакамітая асоба у свой час, які ўсё жыццё займаўся украіністыкай, беларусістыкай. Ён захацеў, каб яго бібліятэка дасталася ў карыстанне беларускай грамадзе. Не ў фонды нацыянальнай бібліятэкі, дзе таксама ёсць вялізны фонд беларускі, а менавіта беларускай грамадзе. Першы фундамент для бібліятэкі неабходна памяшканне. Калі гэтае памяшканне знайшлося, здзейснілася мара, што вось цяпер у нас ёсць сваё памяшканне, у якім ёсць бібліятэка і ёсць месца, дзе мы можам сустракацца. І паколькі яшчэ там 15 год таму усе былі драйвовыя, маладыя, толькі дзецьмі абзаводзіліся, гэта было месца бясконцых нейкіх акцый, нейкіх сустрэчаў, воркшопаў, спеваў, сходак, сумеснага адзначэння святаў. І сапраўды жыццё віравала, і гэтаму таксама прадаваў так Юрка Станкевіч, ніхто не хацеў просто каб перад ім ганьбіцца, вось актыўнасць праяўлялі. Ён быў увогуле фантастычны чалавек, ён прыходзіў вось сюды у суботу, просто адкрываў дзверы клубоўні, сядаў і чакаў, хто прыйдзе. Нічого собі. Між караля Артура таксама быў беларус. Нічого собі. Амаль што увесь Дзясны быў перакладзены на беларускую тагачасна. Сур'ёзна? Сур'ёзна. І ўсё гэта на касетах? І ўсё гэта на А касетах. дзе мне ў інтэрнэце гэта знайсці? А інтэрнэце гэта ўжо няма. Так трэба зрабіць. Кашмар, а іх жа можна адлічбаваць? Канешне. Хто адлічбуе? Покахонтас па-беларуску. Калі ласка. Тэрмінова. Мой любімы мульцік. Я хочу гэта пачуць, хаця б зразумець, як гэта гучала. Знойдзены скарбы Кашмар. для навучання дзяцей. Please, help. Мы
зараз цалкам змянілі дэкарацыі, мы ў новым нейкім модным раёне Прагі, зусім па-іншаму выглядае для нас гэты горад, і мы тут з сучасным беларусам. Алесь, калі ласка, распавядзі нашим гледачам крышачку пра сябе. Прывітанне, меня зовут Олесь Ясинский. Я сам родом з города Барановичи, але ўжо з 2011 года жыву, вучыўся і працую ў Празе. Я сам музыка, баяніст, кампазітар, выкладчык. Я был упэўнены, што Прага такі же прыклад, як вось Вільня і Варшава будзе. І я ехал і чакаў, што мы там паглядзім, як выглядае там умоўная пражская карма. І не знайшлі. І вось як гэта адчуваецца, як гэта можна патлумачыць? Таму што эміграцыя ў Прагу, яна з Беларусі была такая паступовая. То бок не было так, каб адразу прыехала там до некалькі тысяч беларусаў, пасля 20-го года, у Вільню ці ў Варшаву. То бок у Прагу людзі прыязджалі паступова, і па сутнасці такія нейкія цэнтры, дзе збіраліся беларусы, вось беларуская клубоўня, яны былі. Проста это было вельмі так, камерна. Збіралася нас там 10-20 чалавек, часам больш, часам менш. Вось. Але от это былі нейкія беларускія месцы, беларускія кавярні, тут пакуль у нас такога няма. Можа быць, яно з'явіцца, проста няма такой патрэбы тут пакуль ствараць штосьці беларускае для беларусаў. Тут хутчэй беларусы ствараюць штосьці універсальнае для ўсіх. Што такое Прага? Вось коротка. Прага гэта месца, дзе можна знайсці абсалютна ўсё. Ад вельмі прыгожага гістарычнага цэнтра, поўнага турыстаў, да панельных такіх раёнаў, вось, ад панкавых гуртоў да выкшталцоннай класікі. Тут можна знайсці ўсё. І вельмі мультикультурнае асяроддзе, людзі з розных краінаў, з розных кантынентаў прыязджаюць сюды працаваць, вучыцца. Вось, таму мне здаецца, тут вельмі добрая глеба. Можна знайсці ўсё, і можна знайсці беларускі след, што мы і зрабілі. Так. А як агулам у Чэхіі у параўнанні, напрыклад, з іншымі краінамі? Чэхіі вельмі так падобна чымсьці на Беларусь, вельмі адчуваецца посткамуністычная краіна, што вось людзі вырваліся ў 89-м годзе з камунізма, і тут ёсць нейкія падобныя рысы, як бы нам, можна заўважыць, да, нейкія людзі разважаюць. Проміньте, ми йдемо прич. Йдемо прич, проміньте. Я не ведаю, што мне зараз рабіць, і мне трэба казаць ці не казаць. Скажи. Вось. Сказалі, што нельга здымаць, я кажу, мы ідзем. Мы ж ідзем. І карацей, от нейкія патэрны, яны вельмі чымсьці падобныя, але бачна, як людзі іх пераадольваюць, як яны перакрочваюць праз іх. Я вось гляджу на чэхаў, думаю, што нам калісьці беларусам прыйдзецца падобную працу прайсці. Я думаю, подошли до рэп-кропачкі уже. Да, гэта да рэп-кропачкі. Я заважыўся за спиной ці за спінай, як мяне выправіць Ліза, музычны інструмент. Я ўжо ведаю спойлер, я ведаю, што гэта акардэён. Але ў мяне старая праблема. Я ўвесь час ніяк не магу адрозніць баян ад акардэёна. Это насамрэч еўрапейская праблема, такая агульнаеўрапейская, тому што, напрыклад, тут у Чэхіі няма такого слова баян. А як яны называюць старыя мемы? Просто кнопніковый акордэон. Акордэон з кнопкамі. І прынцыпова ось як можна адрозніць. Такая мінімалістычная версія баяна, которая называется насамрэч акардина. Як забытого, так? Чаму? Тому што, зноў жа, у Европе няма слова баян, у іх ёсць акардеон. Акардеон з клавішамі, як у фортэпіана, ці акардеон з кнопкамі, як у баяна. І это уже можно играть в это. Да, это можно играть. Это такая штука, яку просто змешиваешь. Браво. Дякую. А як чэхі ставяцца ўвогуле да беларускай культуры? Тому што ты прыходзіш, прасоўваеш там беларускія песні, ваш беларуска-чэшскі гурт. По-рознаму. Як бы яны адкрытыя да ўсяго з большасці. Я, напрыклад, аднойчы выступаў на фестывалі у усходняй Чэхіі, такі гарадок Ічын, і там рабілі чытанне беларускіх казак.
Вось, собраліся мясцовыя бабулькі, которым там по 70, по 80 год, знайшлі дзесьці перакладзеныя беларускія казкі вось, на чэшскую мову і чыталі іх. То бок мы для іх такая як бы знаёмая, незнаёмая тэрыторыя. То бок яны ведаюць, што дзе гэта знаходзіцца, хто мы такія, яны ведаюць нашу сітуацыю. Вось, але агулам ёсць такая тэндэнцыя, што захад ён такі больш модны. Да, то бок нам трэба беларусам кожнаму думаць, што мы можам стварыць, што мы можам прапанаваць, каб як бы нашу культуру, нашу краіну распіярыць больш у пазітыўным. Я згоден. Я думаю, што мы робім гэта. Абсолютно. І каб мы пачалі гэта і рабілі гэта яшчэ лепш і лепш, спасылачка на Patreon ёсць унізу. Ни на что не намекаю. Нет, намекаю. С посылочкой на Patreon. Правильно. И я так лишу. Згоден. Заўважыў, як пад канец дня мы з табой таксама крышачку інтэграваліся ў чэшскую супольнасць, у чэшскае грамадства. Мы звычайна шукаем нейкае месца, каб адысці ад усіх зняць, да? А тут вось жанчынкі сядзяць. Вон там парачка нейкая. Ну і нармальна, комфортна. Слухай, ну я таксама хацела табе сказаць, што бачыш, усё ж такі турыстычнае месца нас засмактала. Ну, свайго роду, такі іншага роду турызм. Мне падабаецца. Як тебе Прага? Ведаеш, што мне спадабалася, што я дакладна пачула, гэта тое, што калі беларусы, якія прыязджаюць у Прагу, дзеляцца тут з іншымі людзьмі чымсьці беларускім, яны натхняюцца гэтым. І гэта цікавіць. І мне падаецца, што вось нам гэтага і не хапае, каб мы не саромеліся дзяліцца сваім, а якраз такі паказвалі, бо людзям гэта падабаецца. Тое, што і Ніна распавядала, і Алесь, што пачалі вывучаць беларускае і не могуць ад гэтага ўжо адарвацца. Што натрапляе ў сэрца. Так, што натрапляе ў самае сэрца. І мне падаецца, гэта важна памятаць нам, кожнаму беларусу, што не сорамна дзяліцца чымсьці беларускім, варта яго паказваць, варта ганарыцца, каб варта піарыць сябе ва ўсім свеце. Што наша беларуская, яно прывабнае. Нейкім чынам, я разумею, чаму оно для мяне прывабнае. У мяне пытанне з гэтым, чаму оно для чэха прывабнае, пакуль загадка, але я ўжо ведаю, што чамусьці прывабнае. Чамусьці прывабнае. Ну, а мы вам нагадваем, што з вами былі Ліза Ветрова, Мікіта Бялевіч. Вы на YouTube-канале Годна, будзе спасылачка, падтрымлівайце нас на Патрыёне, мы будзем вам вельмі за гэта ўдзячныя. Ну і самае галоўнае, заставайцеся з намі, не забывайте подписываться. А калі вы яшчэ не написали каментарый ці не націснули падабайкі, то зрабіце гэта. А мы просто яшчэ крышка пасядзім і падумаем над сваім жыццём. Дзякую, што былі з намі. Мы вас любім. Правда холодная земля. Ну, пипец.